І зноўку новы дзень, новая нагода павітацца і запрасіць усіх да нас у дружную кампанію. Час зрывацца з насіджаных месцаў і выпраўляцца ў чарговы палёт. Бадай, з вышыні ўсё відаць куды лепей. Птушкі штодня могуць ацаніць прыгажосць прыроды, ні з чым не параўнальную цеплыню, якой можа ахінуць толькі радзіма. Таму і вяртаюцца з выраю. Мы таксама выгадавалі ўяўныя крылы, і сёння нас чакае фальклорная экспедыцыя за нумарам 688. Рушым разам наперад у мінулае да заходніх межаў краіны. Звенела коморонька, звенела, где молодая девчина сядела, где молодая девчина сядела, да и русую косоньку чесала. Дай русую косоньку чесала, великую думочку думала. Застучали коники у дворы, дай почула Зиночка в коморы. Вышла, вышла Зиночка с коморы, да и упала мамочце в ноженьки. Ой, не отдай, мамочка, ты меня, перебуду летей-ка я у тебе. Рада была дочечка не отдать, приехали гостики, хочут взять. Приехала гостиков 70, попускали коники в вишню в сад. Няхай ты я коники походят, зеленую рутрицу погрузят. Зеленая рутвица, желтый цвет, чего ж тебе, миленький, долго нет? Приди, приди, миленький, с косою, скоси эту рутрицу с росою. Приди, приди, Зиночка, с граблями, сграби эту рутрицу с корнями. Приедь, приедь, братику, с вазочком, связи эту рутрицу с песочком. Няхай эта рутрица не сходить, молодых молодчиков не сводить. Звенела коморонька, звенела, где молодая девчина сядела. Для Нашыя каманды кожны дзень свята, таму 257 кіламетраў не тая адлегласць, якая можа нас спыніць. Мы ў Жытомлі Гродзенскага раёна. Тут калектывы «Матуліна песні» і «Васілёчкі» працягнуць шэраг святкаванняў. Мы трапім на абрадавую дзею «Посная куця» і пазнаёмімся з адпаведнымі рытуальнымі стравамі. Падсілкуемся не толькі фізічна, але і паслухаем добрыя спевы. Але найперш давайте глянем, што дзеецца ў студыі гуказапісу. Бо за працэс пераўвасаблення народнай песні гатовыя ўзяцца кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Лана Кас. Вітаю, Аксана, вітаю усіх, хто зараз глядзіць праграму «Наперад у мінулае». У якім узросце трэба выбіраць прафесію? Зараз даведаемся разам з вами. Традыцыйна не толькі паслухаем, але ўсё бачым на свае вочы. Наперад, сябры. Светлана, добрый день. Добрый день. Очень рады тебя приветствовать в нашей студии. Сегодня с удовольствием послушаем, что ты для нас приготовила. Как тебе песня? Подходит она тебе? Мне песня очень понравилась, она меня тронула, и думаю, она мне подходит. Ты составляешь планы, когда ты собираешься писать песню, ты вот думаешь, здесь я спою так, здесь сяк? Безусловно, когда я слушаю материал, я думаю, как ее лучше преподнести слушателю, чтобы она была интересной, по-новому звучала и была услышана также зрителями. Лана Кас — сцэнічны псеўданім спявачкі Святланы Касянюк, удзельніца праекта «Фактар Бай», «Добрый вечар», лаўрэат міжнароднага конкурсу мастацтваў «Арт Моушн», удзельніца іншых прэстыжных конкурсаў і тэле ды радыёпраектаў. Мае дзве вышэйшыя адукацыі. Понад нивами ветер грается, голубыми переливами. Лен гайдается, кучаравіцца, яго думкі я перайму. Можа, з'явіцца, зацікавіцца той, каго люблю. Поклон житомлянцам, молоденьким, стареньким и маленьким. И мы вам кланяемся, теточка. Дякую. Ой, людцы добрые, колядами повеяло, запахло пирогами, маковниками, ломанцами, киселем и кутёю. Так. Так давайте зараз усе разом покличем коляду на Городенщину, у вёску Житомлю, да и на всю Беларусь. Давайте! Становитесь, дороженькие, у кола! Покличем коляду святочным колядным хороводом! Ой, колядочки, вы придите к нам, ой, люди, люди, вы придите к нам, вы придите к нам, мы рады вам, ой, люди, люди, мы рады вам, нам Филипповка надокучила, ой, люди, люди, надокучила, животочек перемучила, ой, люди, люди, перемучила, ой, колядные, ладные, ой, люди, люди, ладные, ой, пшеничные, девки пышные, ой, люди, люди, девки пышные, ой, колядочки, вы придите к нам, ой, люди, люди, вы придите к нам. Коляды покликали, коляды на дворе. А зараз, родненькие, пойдем хутчей кутю постную справлять, Богу молиться и один одного благословлять на новое лето, на буйное жито. Пойдем, пойдем! Вёска Жытомля, дзе мы сёння прыпыніліся, летась адзначыла 485 гадоў з дня заснавання. Жытамлянцы лічаць, што зямля тут самая ўрадлівая ў наваколлі. Адсюль і назва Жытомля, жытняя вёска, жытніца. У 1813 годзе маёнтак Жытомля быў усяміласціва падараваны графу Тармасаву Аляксандру Пятровічу, удзельніку вайны 1812 года. Пасля смерці графа маёнтак выкупіў палкоўнік Парчэўскі, які пакінуў яго ў спадчыну сынам і дачцэ Розе, мастачцы. Малявала Роза палотны на біблейскія тэмы, магчыма, і для тутэйшай царквы. А яшчэ існуе пра паходжанне назвы Жытомля такое паданне. Калісьці даўно на скрыжаванні дарог пабудаваў карчму жыт Омля. Каля карчмы пралягалі дарогі, па якіх ехала многа люду. Большасць з іх прыпынялася ля карчмы, і імя Омля стала вядомае на ўсю акругу. Так і ўзнікла назва Жыт Омля, Жыдомля. Татачка, матуля, першая зорка з'явілася на небе. Пора куцю спраўляць. Запрашаю ўсіх да стала. У імя Айца і Сына, Святога Духа. Амінь. Віншую ўсіх родных і кроўных надыходзячым Радждаством і Калядамі. Зычу свята адсвяткаваць у здароўі і радасці, другога года дачакацца. Дзякуем, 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 дзякуем. А теперь, родненькие мои, сядайце и запросим до нашего стола своих дедов. Прыходзьце, дзяды, з намі куццю есці. Ляціце, збірайцеся, да нашага стала спяшайцеся, бо мы вас чакаем і добрым словам успамінаем. Ой, чакаем дзядоў, ой, чакаем. Пачнем з кашы куцці. Паглядзімо, ці яна смачная. Якая куцця смачная. Смачная куцця. Хорошая куцця. А зараз давайце паспрабуем жытамлянскага квасняка. Там он, дачушка падае дзецям. Але ж кваснячок, ай, не дарвацца. І селядца папрабуем. Паспрабуем, паспрабуем, паспрабуем. А вушкі з грыбочкамі. І вушкі паспрабуем. Подай по вушку, подай, подай. Ой, Рыбка смажаная з жытамлянскай сажалкі. Аб'ядзенне. Сажалка корміць і поіць Жытомлю. Вінегрэт удаўся. Мы паспрабуем вінегрэт. Вінегрэт, паспрабуйце вінегрэт. Дзеці, а цяпер паглядзіце, бульба неабіраная, якая смачная, з волікам. Вось волік стаіць, бярыце бульбачку, волік. Налью узвару. Ой, трэба запіць мне гэта ўсё смакату. А яшчэ і макаўнікоў з аўсяным кісялём паспрабуем. Дзеткі, А я узвар з ламанцамі. А дзе той белы кісель, га? Гэта тое, што я люблю. Седзячы за сталом на куццю, трэба ўсе стравы хваліць. А чаму так? А што такое? Бо у нашым хляве, як не будзем хваліць стравы, авечка авечку любіць не будзе, а свіння парасят прызнаваць не будзе. Я вяртаю вас з Жытомлі Гродзенскага раёна ў Мінск. Крыху пра забабоны, што існавалі падчас святкаванняў. Пасля таго, як адкуццявалі, гаспадыня клікала курэй з-пад печы, бо іх раней на зіму бралі ў хату, каб цяплей было і лепш несліся. Клала на зямлю абруч, ставіла ў сярэдзіну міску з рэшткамі куці і запрашала курэй у абруч куцю есці. А ўсё для таго, каб летам яны несліся не па чужых агародах, а толькі ў сваім. А вось ці знясуць нам у выніку залатое яечка ў выглядзе нанова адроджанай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Лана Кас, зараз паглядзім. Звенела каморанька, звенела, дзе младая дзяўчына сядзела. Дзе младая дзяўчына сядзела, дай русую косаньку часала. Вот хорошо так, так же вот ласково и продолжаем. Вялікую Вот очень хорошая кантиленная манера. Застучалі конікі у двары, дай пачула Зіначка ў каморы. Спасибо, Света. Но мне очень нравится твоя манера исполнения, вот это ласковое такое звучание. Оно здесь вот как нельзя кстати. Спасибо тебе за это. И вам спасибо. Ну, слушай, скажи, пожалуйста, вот этот твой характер, вот эти твои песни, вот как они связаны с твоей жизнью? Тебе вообще творчество помогает в жизни каким-то образом, ну, кроме как быть популярной на сцене? Безусловно. Вот был у меня в жизни случай в прошлом году. Редакторы программы «Давай поженимся» пригласили меня принять участие в съемках. Я долго думала, колебалась, но потом решила, так как я пою, почему бы мне не воспользоваться возможностью спеть на Первом канале? Это было моей целью на самом деле. Я совершенно не преследовала цель найти там жениха. Так как я пою, и моя мечта с детства быть певицей, я воспользовалась этой возможностью и поехала принять участие в съемках программы «Давай поженимся» и спела. И совершенно не ожидала, что жених из всех невест выберет меня. Так я вернулась с женихом из Москвы, так еще и спела на Первом канале. Ну, это прекрасная история. Всем бы артисткам так. Пошла на сцену, спела и замуж готова. Но я уверен, что наша запись будет не менее успешной. Давай продолжим. А зараз давайте паварожым на сена. А я гэта, матулька? А вось як. Заплюшчанымі вачыма лезем пад скацерку і дастаем сяніну. Калі дастанецца доўгая сяніна, то будзе ў тым годзе валакністы лён, высокім вырасце жыта і пшаніца. А калі не, то не. О, які будзе высокі лён і жыта хорошае. Вы паелі ці не? Паелі. Паелі. Вот я беру аполлоник, зараз зберу ваши все ложки і сеном перекручу их. Цікава ведаць чаму, каб жнеем летом сярэдзіна не болела на поле вое падчас жніва, каб нашыя каровы ў стадзе хадзілі і слухалі пастуха. А ідзі ж ты, бабуля, першы раз такое чую. Я яшчэ хачу за столом пасядзець, пакуцяваць. Ты маладая, ты можаш і пасядзець. То я тады не буду нічога звязваць, няхай у вас яшчэ куця працягваецца. І што ты пачула? Пра што гавораць у хаце? Я пачула слова «ідзі». Во як добра, замуж у гэтым годзе пойдзеш. А ты што пачула? А я пачула слова «сядзі» аж два разы. І што, засмуцілася? Засмуцілася. Было б чаго, пасядзіш яшчэ годзік у таткі з матулькай, як у Бога за пазухай. Пасядзіш то пасядзіш, а ведаеш, як за Міколку замуж хочацца пайсці. Паспееш з козамі на торг. Пойдзем лепш, дзяўчаты, гаспадарам дзверы адчыняць. Пойдзем, пойдзем. Штосьці холадам павеяла, хіба дзеўкі варожаць? Пайду пагляджу. Паглядзі, паглядзі, паглядзі. Паглядзі, паглядзі. Паглядзі, паглядзі. Пэўна, сені адкрылі. То заходзьце ўжо ў хату, не бойцеся і кажыце, чаго прыйшлі. Ой, Я сказала. Адчынілі дзверы, холод нанеслі нам. Добры вечар добрым людзям. Добры вечар, добры вечар. Мы прыйшлі да вас на пятуха паваражыць. Прыйдзецца нам у гэтым годзе замуж пайсці. Які гаспадар будзе? Ой, интересно. А у нас хіба есть петух? Есть? Ёсць, бабуля, дзе наш петух? Ну, то там, дзе куры пад печаю, пэўна. Ай, які Петя красивый. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, Ой, ой. дзяўчата, бярэце пшанічаньку па жменьцы і кожная сыпце насупраць. Насупраць сябе сыпце. Калі пятух будзе пшанічку кляваць, то і гаспадар добры будзе. А як разграбаць, то няма чаго і добра чакаць. Сыпце, дзяўчаткі, сыпце, сыпце. Проситеся, дзеўкі, хто замуж хоча. Ну, гаспадар быў добры. Ну, Петя, клюй, клюй. Ай, хіба. Ну. Ой, мама, заклявала. Працягваем знаёміцца з маўклівымі сведкамі падзей, што адбываліся ў гісторыі вёскі Жытомля Гродзенскага раёна. Захавалася тут драўляная Дабравешчанская царква, пабудаваная ў 1743 годзе. Храм быў абноўлены ў 1864. Захаваўся адзін дакумент: апісанне жытамлянскага касцёла на аснове інвентарызацыі ад 1927 года, які пацвярджае тое, што царква будавалася як касцёл. Вядома, што ў 1905 пры царкве працавалі дзве царкоўна-прыходскія школы. Ад храма амаль на кіламетр расцягнулася самая старая вуліца вёскі, Цэнтральная. Паколькі вуліца досыць доўгая, то тутэйшыя жыхары ў якасці арыентыраў выкарыстоўваюць не нумары дамоў, а толькі ім вядомыя прыкметы. Напрыклад, ля царквы, за царквой каля мастка, за хатай святога ля крыжа. Святы — так празвалі мясцовага жыхара Полудня Уладзіміра, які быў старастам у царкве. У куце яго сядзібы меўся драўляны крыж, так і павялося: у святога ля крыжа. Людзечкі добрыя, але ж колькі вас тут сабралася у нашай хаце? Амаль уся вёска. Яблыку няма дзе ўпасць. Вядома, Паліцы добрыя, дык гэтыя ж святыя вечары, яны працягваліся аж 2 тыдні. Ад поснай куці і да вадзяной, во! І ў гэтыя святыя вечары ані дзяўчаты, ані кабеты не пралі, не ткалі, а мужчыны нават цвіка ў сцяну не ўбівалі, во! А чаму? А чаму так? Интересно вам ведаць? Так. Так я скажу. Так мой дед казаў яшчэ, што гэта павэдле скаціны. І бабуля так казала, што гэта павэдле скаціны. А што павэдле скаціны? Дык гэта каб прыплод, ягнят, цялят, жарабят і свінчат выходзіў здаровенькі на гэты свет. А жанчынам маладым грубым, ну, гэта было, каб дзеткі здаровенькія нараджаліся. Вот такая прыкмета была. О, дзе нашыя дзяды ведалі. Слухайце, а затое на святыя вечары хлопцы і дзяўчаты ладзілі вечарыны, варажылі, танцавалі, гулялі і спявалі. Вось як. А старэйшыя людзі сядзелі, ды і на ўсё гэта дзіва глядзелі. Ненадоўга вернемся са святочнай вячэры ў Жытомлі Гродзенскага раёна. Крыху пра калядныя звычаі. Гаспадар, калі на стале быў параны боб ці гарох, браў рэшткі ды абсыпаў гэтым варам яблыні ці вішні на добры ўраджай. А яшчэ збіраў мех сена, на якім стаяла вячэра, і карміў ім карову. Казалі людзі, што, пакаштаваўшы куццявога сена, маглі каровы гаварыць чалавечым голасам. Гэта дакладна падуладна творцам у студыі гуказапісу. Пераканаемся, зазірнуўшы да Сяргея Сухамліна і Ланы Кас. Может, где-то фальцетом что-то зацепить, какую-то высокую нотку. Няхай тыя конікі паходзяць, зялёную рутвіцу пабродзяць, зялёная рутвіца жоўтыць. Хорошо, держи на животе, вот держи. Миленький, долго нет. Света, спасибо большое, очень здорово. Все, я вот прям уверен, что должно понравиться всем, потому что столько в тебе воздуха, столько в тебе вот какого-то такого ласкового белорусского сонику. Скажи, пожалуйста, если бы ты вернулась в детство, скажем, в десятилетний возраст, что бы ты посоветовала себе на будущее? Я бы сказала себе: дорогая Светочка, жизнь не будет простой, не будет легкой, но ты должна быть сильной, ты должна не сбиваться со своего пути, идти вперед, верить в себя, никогда никого не слушать, что говорят другие, они врут, ты должна верить только себе и быть сильной, уверенной, целеустремленной. Какая мудрость в десятилетнем возрасте. Я удивлен. Впрочем, я приятно удивлен и твоим исполнением. Люблю танцы танцевать и ходить на спевки. Музыкантики, заиграйте от души припевки. Музыкантики, заиграйте, тупнуть захотелося. Але хто грає, той гроші заробляє, а хто танцює, той на чорта працює. Так мы ж згодилися. А добавка? Буде добавка. Полька-букет. Падзяка на месцы! Працягваюцца каляды, і гэтае свята мела свае рытуальныя стравы. Менавіта пра жытамлянскія пачастункі на посную куццю ў нашай рубрыцы «Простыя традыцыі». Нашыя дзяды адзначалі тры куцці: посную перад першым днём свята, багатую, тоўстую, шчодрую мясную перад Новым годам, галодную перад Вадохрышчам. Адметнай жытамлянскай святочнай стравай з'яўляецца бульба, неабіраная з волікам. Волік, так бы мовіць, мачанка, якая гатавалася на селядцы. Адна з найбольш экзатычных мясцовых калядных страваў — кваснік, грыбны суп, які, зразумела, гатуюць на посную куццю і ў іншых мясцовасцях. Але толькі ў Жытоміры у яго дадаецца бурак, селядзец і рыба. На стол ставяць белы кісель, што рыхтуецца з замочаных аўсяных хлоп'яў, і кісель салодкі, традыцыйна з ягад ці варэння. Запіваюць асноўныя калядныя стравы ўзварам, кампотам з сушаных яблык, грушаў, ягад, а для адметнага смаку ды здароўя можна дадаць зёлкі. Як бачыце, нават постныя стравы могуць радаваць самымі рознымі смакамі, так што варта не губляць нашыя простыя традыцыі, каб не страціць сувязь з продкамі. Танец лысы! Падзяка на месцы! О! Малайцы, дзяўчата! Спать хочется, зявается, никто не допадается. Догадался, милый мой, и повел меня домой. Догадался, милый мой, и повел меня домой. Песня кончилась, а у нас голосу не стало, наша песня перестала. А у нас голосу не стало, наша песня перестала. Дзякуем гаспадарам за святы вечар і добрую вечарыну. І як той казаў, дзякуем за хлеб і кашу і за гасціннасць вашу. На здароўечка! Мы с тобой заканчиваем петь эту песню. Скажи, пожалуйста, что у тебя останется после записи? Вы знаете, меня эта песня очень тронула. Как люди в то время могли передать горько и красиво свои эмоции, свои чувства, сложные вещи. Это о любви, о воле. Песня мне очень понравилась. Благодарю коллектив «Матулина песня» из Гродненского района за такую чудесную песню и предоставленную возможность исполнить ее мне сегодня. Вось і мінуў час, адведзены на стварэнне новай афарбоўкі для народнай песні і нашае каляднае частаванне ў Жытомлі Гродзенскага района. Будзем слухаць «Звінела каморанька» у выкананні Ланы Кас і сустрэнемся праз тыдзень. Праедземся па розных кутках краіны, адшукваючы, дзе што можна паслухаць ды паглядзець. А вы не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Звенела каморанька, звенела, дзе младая дзяўчына сядзела, дзе младая дзяўчына сядзела, дай русую косаньку часала, дай русую косаньку часала, вялікую думачку думала. Застучалі конікі у двары, дай пачула Зіначка ў каморы. Каморы, каморы. Выйшла, выйшла Зіначка з каморы, дай упала мамачцы ў ножанькі. Ой, не аддай, мамачка, ты мяне, я буду леценькая ў цябе. Рада была б, дочачка, не аддаць, прыехалі госцейкі, хочуць взять. Прыехала госцейкаў 70, папускалі конікі вішнёў сад. Вішнёў сад. Вішнёў сад. Няхай тыя конікі паходзяць, зялёную рутвіцу пабродзяць. Зялёная рутвіца, жоўты цвет, чаго ж цябе, міленькі, доўга нет? Прыйдзі, прыйдзі, міленькі, з касою, скасі гэту рутвіцу з расою. Прыйдзі, прыйдзі, Зіначка, з граблямі, зграбі гэту рутвіцу з карнямі. Прыедзь, прыедзь, браціку, з вазочкам, звязі гэту рутвіцу з пясочкам. Няхай гэта рутвіца не ўсходзіць, маладых майлунчыкаў не зводзіць.